Калі чалавек трапляе за краты, яго жыццё спыняецца і замарожваецца, але свет звонку працягвае бегчы. Што адбываецца, калі брама калоніі нарэшце адчыняецца? У пенітэнцыярнай навуцы існуе тэрмін рэсацыялізацыі, то бок працэсу паўторнай інтэграцыі чалавека ў грамадства пасля ізаляцыі. Гэта аднаўленне яго сацыяльнага статусу, працоўных навыкаў, сувязяў з блізкімі і псіхалагічнага балансу. У ідэальнай мадэлі гэты працэс двухбаковы. Ён мусіць пачынацца яшчэ ў зняволенні праз адукацыю і захаванне кантактаў з роднымі і працягваецца пасля вызвалення, калі дзяржава і грамадства працягваюць чалавеку руку дапамогі. Але чаму ў рэальнасці гэты працэс нярэдка ператвараецца ў чарговае пакаранне, асабліва калі праз краты праходзяць жанчыны? Адаптацыя пасля калоніі наўпрост залежыць ад таго, праз што чалавек прайшоў унутры. Жаночыя калоніі часта сустракаюць вязняў не выхаваннем, а жорсткім псіхалагічным ціскам з боку адміністрацыі. І вось Паліна Шарэнда-Панасюк узгадвае атмасферу, у якой даводзілася выжываць. Начальник колонии это просто был жена-ненавистник. 90%, конечно, там просто подонки. Сам начальник колонии, ведаць, это такі псіхалагічны тып, які вось будзе усміхацца вам у твар, там, як дзеткі, там, як здароўе, як ўсё. А сам у гэты час ножычак пад рэбро затыкивать. Это такі вось улыбчивый подонок такой. Улыбчивый подонок, як я яго для себя называла. Там, дзе чалавек патрабуе псіхалагічнай падтрымкі і чакае яе, сістэма выкарыстоўвае іншыя метады. Адным з самых сур'ёзных інструментаў ціску становяцца такія з'явы, якія нашы суразмоўцы схільныя называць карнай псіхіятрыяй. Напрыклад, калі замест рэальнай медыцынскай дапамогі жанчынам прызначаюць цяжкія прэпараты. Я просто адразу катэгарычна заўжды заявляла, што ніякіх лекаў я прымаць не буду. Катэгарычна ніякіх лекаў, я адмаўляюся прымаць якія-кольвек лекі ад вас. Потому что, по-перше, я психично здоровый человек, я полізняволеная. Ваша карная психиатрия, вядома, что вы можете этими своими пігулками просто з человека зрабіць вар'ята. Не вылечыць чалавека, вы можете этими пігулками зрабіць вар'ята. І гэта было бачна ў гэтай калоніі 24, дзе людзям просто вось так, вось як цукерачкі, раздавалі карбамазепін. След, які пакідае ізаляцыя ў чалавечай псіхіцы, не праходзіць бясследна. Навукоўцы вызначаюць канкрэтныя тэрміны, пасля якіх змены становяцца незваротнымі. Безумоўна, гэта досвед зняволення, пазбаўлення волі, пазбаўлення чалавека магчымасці рабіць тое, што ён хацеў бы, што ён мог бы планаваць, што ён мог бы кантраляваць, гэта пакідае свой след у псіхіцы, і гэта датычыць кожнага чалавека. Канешне, увогуле наступствы зняволення, як чалавек адчувае, як это ён ацэньвае, яны залежаць шмат у чым, і это рысаў там характару, і гэтак далей, асаблівасці псіхалогіі, псіхікі кожнага чалавека. Але, нема, магу сказаць так даволі упэўнена, што няма чалавека, якога гэта не адбілася. І яшчэ залежыць, безумоўна, ад тэрміну зняволення. Адна справа, там, некалькі месяцаў, ці, там, я не ведаю, год, можа, максімум 2. І яшчэ справа больш вялікія тэрміны. Між іншым, ёсць даследаванні навукоўцаў, якія сцвярджаюць, што, калі не памыляюся, пасля 5 гадоў зняволення адбываюцца ўжо такія выразныя змены у псіхіцы, псіхалогіі чалавека, які на ўсім захоўваюцца на ўсё астатняе жыццё. Трэба разумець, што, на жаль, вельмі складана казаць, напэўна, немагчыма казаць, што гэты досвед у нечым пазітыўны, досвед зняволення. Гэта проста сведчыць яшчэ і пра тое, што патрэбна і падчас вызвалення, і, напэўна, асабліва пасля вызвалення, калі мы кажам пра рэсацыялізацыю пасля вызвалення, патрэбна дапамога спецыялістаў, адмыслоўцаў, у першую чаргу ў дадзеным кантэксце псіхолагаў, менавіта які спецыялізуюцца ў працы з былымі зняволенымі. Калі брама калоніі нарэшце адчыняецца, жанчына чакае палёгкі. Але на практыцы вызваленне часта азначае толькі пераход на іншы ўзровень кантролю. Наша другая гераіня Марыя описывае стан постоянного циску. Вот какой у тебя срок был? Значит, у тебя еще надзор идет столько же. Столько же лет у тебя будет надзора.
Получается, что у тебя двойной срок. З пункту гледжання права прафілактычны нагляд павінен выконваць зусім іншую функцыю. Эксперт Васіль Завадскі тлумачыць, у чым розніца паміж логікай нагляду і беларускай рэальнасцю. Нагляд, ён сапраўды ён залежыць не столькі ад тэрміну зняволення, колькі ад цяжкасці злачынства, за якое чалавек быў асуджаны. І гэты нагляд он працягваецца да зняцця судзімасці згодна з законам. А вось гэта зняццё судзімасці, яно якраз рэгламентаванае цяжкасцю злачынства. І там гады ідуць. Я зараз не гатовы казаць, але калі не памыляюся, за самае нават лёгкае злачынства 2 гады это мінімум. Чалавек мусіць знаходзіцца пад наглядам. І давайте так скажам аб'ектыўна, у гэтым ёсць, безумоўна, у гэтым ёсць логіка, таму што дзяржава мусіць клапаціцца пра тое, як чалавек жыве пасля вызвалення з месца пазбаўлення волі. З аднаго боку, з той мэтай, каб ён не здзейсніў новага злачынства, каб не пацярпелі, не з'явіліся новыя пацярпелыя, не пацярпелі зноў людзі іншыя, грамадства не пацярпела, а з другого боку, не менш істотна, каб дапамагчы гэтаму чалавеку максімальна комфортна, я б сказаў так, адаптавацца ў грамадстве. І недарэмна я пачаў з таго, што дзяржава павінна паклапаціцца. То бок гэта кантроль, элемент кантролю, безумоўна, павінен быць. Але, на жаль, у нашым сённяшнім грамадстве наша дзяржава, яна канцэптуальна якраз пайшла па шляху такім, можа быць, простым. Кантроль і пакаранне, калі там нешта парушаеш ці нават фактычна парушаеш ці ўяўна парушаеш. Нават што мы зафіксуем у ацэнцы дзейнасці вось усіх гэтых кантралюючых органаў, там ёсць нават такія паказчыкі. Колькасць штрафаў, напрыклад, колькасць там нейкіх заўваг, то бок такі выразны крэн у бок каральнасці. То бок кантроль павінен быць, але кантроль павінен быць дапамагаючы. І мэта павінна стаяць дапамагчы людзям адаптавацца ў грамадстве, дапамагчы людзям знайсці сябе і каб не вярнуцца зноў да нейкіх дзеянняў супрацьпраўных. І менавіта такая канцэпцыя павінна стаяць у галаве, і менавіта гэтага мы і спрабуем дабіцца, калі мы разважаем пра тое, якая ж будзе новая Беларусь і ў гэтым элеменце, калі казаць пра працу з вязнямі, з былымі вязнямі. Гэта вельмі сур'ёзная праца, тут грамадства павінна мяняцца, але, канешне, дзяржаўныя структуры, дзяржаўныя органы найперш павінны дбаць пра клопат, а не пра кантроль і пакаранне. Першае, з чым сутыкаецца жанчына пасля вызвалення, гэта жорсткае патрабаванне ўладкавацца на працу. Тэрміны, якія ставяць кантралюючыя органы, часта выглядаюць як ультыматум, пры якім меркаванне ці магчымасці самой жанчыны цалкам ігнаруюцца. Они дают неделю, и если ты не найдешь работу, они тебя устроят в любое место. Никакой помощи, тебя просто заставляют. Живите как хотите, но вы обязаны отмечаться и обязаны работать. Они все равно проверяют, говорят, а у вас галочка висит за вашими плечами. Даже той же уборщицей там все равно проверяется. Гэты жорсткі прымус выкліканы не клопатам пра чалавека, а жаданнем дзяржаўных органаў зняць з сябе адказнасць. Жанчын проста выштурхоўваюць на нізкааплатную працу, не звяртаючы ўвагі на яе рэальны стан. Я думаю, што вось эта размова пра тыдзень, гэта ўсё ж такі умоўны тэрмін. Нема такога у заканадаўстве, прынамсі, каб там менавіта за тыдзень ты павінен працаўладкавацца. А проста зацікаўленыя гэтыя, вось, бачыце, кантралюючыя гэтыя органы, яны зацікаўлены ў тым, каб менш клопатаў, каб чалавек працаўладкаваўся, там яны ціснуць. І нават, як бачым, яны самі сапраўды могуць прапаноўваць нейкія месцы працы, але зразумела, якія будуць месцы такія, нізкааплачваемыя. Сапраўды, вось, як я казаў у пачатку пра кантроль, вось усе тыя структуры, яны найперш бачаць сваю функцыю кантралюючую, караючую. А вось кампанент дапамогі, ён недзе знаходзіцца там зусім у канцы прыярытэтаў гэтых органаў. Працу прапануюць, конечно, найперш, якую прапануюць працу. Малааплачваемую, і ўжо не будзем казаць пра прэстыжнасць, таму што это такое умоўнае разуменне. Конечно, праца прыбіральшцы, і на таксама пачэсная і патрэбная, але наколькі там чалавек гатовы, наколькі чалавек можа
працаваць. Яшчэ ж залежыць ад стану здароўя, напрыклад, чалавека. Трэба разумець, што чалавек, які вызваўся з месца пазбаўлення волі, вельмі часта, найчасцей мае патрэбу як мінімум праверыць стан свайго здароўя, а вельмі часта і патрабуе лячэння. І тут трэба бачыць, па-першае, клапаціцца пра здароўе, па-другое, думаць пра працаўладкаванне, па-трэцяе, дакументы, нават калі пашпарт ёсць, акрамя пашпарту, што ёсць яшчэ іншыя там юрыдычныя абавязкі. А дададзім да гэтага псіхалагічны стан складаны, пра што мы паказалі ў самым пачатку. Ну, вось гэты букет, і гэта ж не ўсё яшчэ. Мы з вамі яшчэ зараз разважаем такія больш-менш лайт-варыянты. А што калі жылля няма у чалавека? Тут таксама пачынаецца ўвогуле шмат такіх цяжка вырашальных пытанняў. Вызваленне з калоніі гэта не фінал выпрабаванняў, а толькі пачатак новай, часта нябачнай барацьбы. Жанчыны, якія прашлі праз пекла ізаляцыі замест падтрымкі і рэабілітацыі, апынаюцца сам-насам з цэлым букетам бюракратычных, псіхалагічных і сацыяльных праблем. Дзяржаўная сістэма патрабуе ад іх імгненных справаздач, цалкам ігнаруючы чалавечы стан. Але як пераадолець гэты ціск, калі за плячыма гады траўмы? Як аднавіць разбураныя сувязі з блізкімі, з дзецьмі і знайсці ў сабе сілы пачаць усё з нуля? Пра тое, як нашы гераіні шукаюць свой шлях да аднаўлення і што насамрэч дапамагае ім не зламацца, глядзіце ў наступнай серыі.